Сярэдзіна 17 стагоддзя была часам змены балансу сіл ва ўсходняй Еўропе. Усё большую моц набірае маскоўская дзяржава. Цар Пётр I уключаецца ў доўгую вайну са Швецыяй за выхад да Балтыйскага мора. Прычым тут Рэч Паспалітая? Ды пры тым, што вайна гэтая, якая атрымае назву паўночная, абернецца новымі няшчасцямі ды разбурэннямі для нашых продкаў. У жудасным стане знаходзілася гаспадарка. Палова ранейшага ворыва лежала пустэльней. Тыповай карцінай былі зарослыя лесамі палі, пакінутыя вёскі і маёнткі. Гарады Вялікага княства, якія раней сваім выглядам, роўнем матэрыяльнай культуры нічым не адрозніваліся ад заходнееўрапейскіх, цяпер палохалі падарожнікаў руінамі і папелішчамі. А распачаў тую вайну наш новы кароль і вялікі князь Аўгуст II у Хаўрусе з Даніяй. Зрабіў тое ён без дазволу сойма, таму што на пачатку ваяваў толькі саксонскім войскам, як саксонскі курфюрст. Неўзабаве да антышведскай кааліцыі далучаецца і маскоўскі цар Пётр I, бо, як кажа старая беларуская прымаўка, разам і бацьку біць весялей. Аднак далейшыя падзеі разгортваюцца зусім нечакана. 18-гадовы шведскі кароль Карл XII не разгубіўся і спачатку разграміў дацкае войска, потым добра памяў бокі саксонцам Аўгуста II пад Рыгай і стральцам Петра I ў знакамітай бітве пры Нарве. Акрылены гэтымі перамогамі Карл XII накіроўвае сваё войска на землі Рэчы Паспалітай супраць свайго, як ён лічыў, асабістага ворага Аўгуста II. У пачатку 1702 года шведскім войскам скараюцца Вільня і Гародня. А 24 траўня Карл XII пераможна уязджае ў Варшаву. Так ваенныя дзеянні перакідваюцца на тэрыторыю Рэчы Паспалітай. Грамадства нашай радзімы зноў аказваецца расколатым на два лагеры. Магнаты сапегі і залежна ад іх шляхта адкрыта падтрымлівалі Карла XII. Большасць жа шляхты бачылі заступніка ў асобе цара Петра I, які ахвотна іх падтрымаў, бо быў зацікаўлены ў кантролі справаў у Вялікім княстве літоўскім. Тым часам пад ціскам Карла XII прашведская групоўка 12 чэрвеня 1704 года абвяшчае новым каралём і вялікім князем Станіслава Ляшчынскага. Цяпер у Рэчы Паспалітай заіснавалі два умоўна легітымныя каралі. Не запускай млын, калі не можаш яго спыніць. Так, напэўна, думаў тады ў роспачы Аўгуст II. Баючыся канчаткова страціць трон, ён падпісвае з Пятром I ваенную канвенцыю. На яе падставе маскоўскі цар можа ў любы момант увесці сваё войска на тэрыторыю Рэчы Паспалітай, а таксама весці тут ваенныя дзеянні па меры ўласнай неабходнасці. Цяпер наша радзіма аказваецца паміж молатам і кавадлам. На яе землях уладаряць адначасова і шведскія і маскоўскія войскі. Ад пастояў і кантрыбуцыяў, што па сутнасці былі звычайнымі рабаўніцтвамі, найбольш трываюць простыя месцічы і сяляне. Да ўсіх бедаў у краі успыхвае эпідэмія чумы. Прыход петроўскіх войскаў звычайна выклікаў у мясцовых жыхароў жах. У Менску царская кавалерыя разам з казакамі і калмыкамі спачатку абрабавала ўсе уніяцкія манастыры і кляштары. Потым узяліся за праваслаўных. Урэшце, не вытрымаўшы рабункаў, Менскае праваслаўнае брацтва заклікала месцічаў да зброі, і на немізе рабаўнікі атрымалі моцны адпор. У Віцебску саюзнічкі спалілі 12 цэркваў, 4 касцёлы і
ратушу, практычна увесь горад ператварыўшы ў папялішча. «28 верасня 1708 года ля вёскі Лясная, што недалёка ад Слаўгарада, маскоўскае войска здолела разбіць вялікі шведскі корпус. У расійскай, а потым і савецкай гістарычнай навуцы гэтая падзея падавалася як пераломная ў паўночнай вайне. Аднак насамрэч страты шведаў у той бітве былі нязначныя. Пасля знакамітай бітвы пад Палтаваю 1709 года шведаў ужо не цікавілі тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Нягледзячы на гэта, Пётр I пакіне сваё войска на нашых землях да 1719 года, хоць ніякай ваеннай неабходнасці у тым не будзе. Пасля гэтай перамогі Расія взялася за нас. Фармальна цар стаў імператарам пасля паўночнай вайны. Прыняў імператарскі тытул у 1721 годзе. Фактычна Рэч Паспаліта стала сатэлітам Расіі. Ад таго часу, ад канца паўночнай вайны, то Расія вырашала, што будзе нашай краіне, які будзе палітычны лад, хто будзе каралём. Аўгуст II застаўся сядзець на стальцы нашага гаспадарства, а для Рэчы Паспалітай і вялікага княства літоўскага ў прыватнасці гэтая ягоная авантюра каштавала вельмі дорага. Сельская гаспадарка краю зноў апынулася ў глыбокім заняпадзе, а насельніцтва нашых земляў скарацілася на траціну. Паўночная вайна становіцца новай трагедыяй для нашай радзімы. Паўночная вайна стала для Беларусі несумненна трагедыяй. Кароль авантурна ўцягнуў краіну ў вайну са Швецыяй. Беларусь стала тэатрам ваенных дзеянняў. Саюзныя расійскія войны рабавалі, забівалі, можа, не менш, чым шведы. Вельмі важна было тое, трагічна важна было тое, што Беларусь яшчэ не аправілася пасля катастрофы сярэдзіны 17 стагоддзя, пасля маскоўскай навалы, калі палову насельніцтва страціла. Толькі пачала адраджацца гаспадарка. Пачала трохі папраўляцца дэмаграфічная сітуацыя. І зноў навала, паводле некаторых падлікаў, кожны трэці жыхар Беларусі загінуў. Это сапраўды чарговая катастрофа, которая наслаілася на папярэднюю. Это вельмі страшна ў гісторыі для любой краіны.